модница сёння. Добрага ранку! Что гэта з вами? Нічога. Вы что-нибудь разумеете? Лесик, ты чаму нас не віншуеш? Я кого? Вас? А з чым? Сёння наша з Касяй свята. Дзень дзяўчынак? Здаецца, быў. І не дзень нараджэння, і не Новы год. Думай, Лесик. Можа, вы календар перарабілі? Хіба мы такія? Ніколі такое не здаралася, але вы можаце. Мы з Варварай усё можам. Толькі з календаром мы нічога не рабілі. Думай, Лесик, думай. Тады, можа, вы мне падкажаце, што за свята ў нас? Не гаварыце яму, няхай сам здагадаецца. Нічога адгадваць я не буду. Ты, Лесик, лепш мультфільм паглядзі, а пасля яшчэ падумай. Лесик, ты подумал? Нічога мне не прыдумваецца. Адказвайце хутчэй, з чым я павінен вас віншаваць. Лесик, а ты на нас уважліва паглядзі. Гэта і будзе тваёй падказкай. Зразумеў, пра што мы? Здаецца, што так. Так гавары хутчэй. Дакладней віншуй. Сёння ў Вары новая заколачка. А ў Касі новая сукеначка. Не, здаецца, не новая. Тады я нічога не разумею. Кася, падкажам Лесіку? Давай, бо ўсю раніцу прыйдзецца віншаванне ад яго чакаць. Гаварыце ўжо. Сёння дзень непаўторнасці. А мы ж з Касей непаўторныя? Заблыталі мяне зусім. Віншую. Лесик, нас ты павіншаваў, а нашых цудоўных дзяўчынак, які глядзяць добраранак. Лесик, хутенька выпраўляйся. Прабачце. Паважаныя дзяўчынкі, віншую ўсіх вас з днём непаўторнасці. А мы з Варай павінны павіншаваць усіх хлопчыкаў таксама з днём непаўторнасці. Яны ў нас самыя разумныя, смелыя і хуткія. І я? І ты таксама, Лесик. Зараз усім нашым аматарам і Лесіку таксама мы дарым святочны мультфільм. Лесик, а ты ведаеш, чым карысталіся модніцы, каб стварыць непаўторны вобраз? Я ведаю. Падказаць? Гавары хутчэй. У даўніну модніцы фарбавалі свае шчочкі бурачком. Якім? Тым, што ў боршч кладуць? Тым самым. Цікава паглядзець, як мы будзем выглядаць з бурачнымі шчочкамі. Ой, вельмі смешна я выглядаю. І я не вельмі звычна. А я ведаю, што раней былі вельмі модныя высокія прычоскі. І важылі яны не 1 кілаграм. Уявіце, што на галаве носіце вялізную каструлю. І потым з такой прычоскай трэба было танцаваць і спаць класціся. А спаць такія модніцы маглі толькі седзячы. Такая прычоска трымалася дзякуючы металічным каркасам. І гэта былі не прычоскі, а сапраўдныя вежы. З такой прыгажосцю нават у вежу не так проста ўвайсці. А я чытаў, што ў вежах і старадаўніх палацах спецыяльна рабілі вельмі высокія дзверы, каб можна было прайсці з любой прычоскай. А як яны ў школу хадзілі? З такой прычоскай не вельмі зручна за партай сядзець. І праўда, нават да сябра па парце не павернешся. А на фізкультуры як з такой канструкцыяй? Добра, што зараз у школу мы ходзім з прыбранымі валасамі. І на фізкультуры можна скакаць колькі заўгодна і нават перакульвацца на матах. А чаму б зараз фізкультурай не заняцца? Зробім вясёлую зарадку? А чаму не? Толькі гэта будзе зарадка для сапраўдных моднікаў і модніц. Нам трэба будзе прайсці быццам па подыуму. Толькі ўявім, што ў нас вельмі старадаўнія прычоскі. Ага. Так. Пачынай, Варачка. Ой, ой, Што? ой. Ух. А зараз у другі бок.
Так. Ой-ой-ой. Ой. Вельмі весело у тебе атрымліваецца. Так. А у наших гледачоў як атрымліваецца? Сябры, покажете? У наших гледачоў гэта атрымаецца цудоўна. Яны вельмі спартыўныя і справяцца з любой задачай. А цяпер давайте узгадаем, хто і што незвычайнае умее рабіць. Я вельмі хутка чытаю злева направа і справа налева. І хутка запамінаю складаныя формулы і рашаю прыклады. Ты, Лесик, малайчына. А я на скрипцы играю. Мне гэта вельмі падабаецца. І маім слухачам таксама. А я калі бываю на канцэрце ў Варвары, пляскаю ў далоні грамчэй за ўсіх. А якім талентам ты, Кася, усіх здзівіць можаш? Я? А я самая непаўторная ў свеце. Не, чаму ў свеце? Ва ўсім космосе. Касмічная Кася. Самая лепшая Кася, адзіная і непаўторная. А мы ўсе цудоўныя і непаўторныя. І я прапаную паглядзець цікавы мультфільм. Сябры, а хто з вас ведае, як з'яўляюцца назвы гарадоў? Я лічу, што ад назваў рэк, на якіх гэтыя гарады будаваліся. Ці ад імёнаў знакамітых людзей, якія будавалі ці жылі ў гэтых гарадах. Ці ад рамёстваў, якімі займаліся ў гэтай мясцовасці. А ў мяне прапанова. Давайте прыдумаем самы незвычайны горад, якога яшчэ няма, і дадзім яму назву. А яшчэ лепш, спачатку намалюем горад, жыхароў у ім, прыдумаем гісторыю яго з'яўлення. Свае малюнкі з невялікімі апісаннямі дасылайце нам. Самыя цікавыя мы абавязкова пакажам у эфіры праграмы. Аўтары лепшых лістоў атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». Адрес, на які лісты адпраўляць, памятаеце? Мы нагадаем. 220-114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Ці можна скарыстацца электроннай поштай добраранок.tv@gmail.com. Будзем чакаць вашых лістоў з нецярплівасцю. Ой, дзяўчынкі, забавіліся мы. Час на заняткі збірацца. Час праверыць, ці ўсё паклалі ў свае заплечнікі. Паправіць прычоскі. Усміхнуцца свайму адлюстраванню ў люстэрцы. І дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу. А яна адбудзецца, як заўсёды, заўтра зранку. У нашым добраранку! Не праспіце.